ён цікавы не толькі палякам, ён цікавы беларусам як блізкі сусед, як чалавек, які быў важным для шматмоўных аўтараў Вялікага княства літоўскага, якія былі з ім у творчым дыалогу, натхняліся. Гэта з аднаго боку, а з другога боку гэта проста адна з найвялікшых вяршыняў паэзіі еўрапейскага адраджэння. Таму нічога выпадковага, калі Кахановскага згадваюць разам з Шекспірам, разам з Сервантесам, разам з Данте і іншымі вялікімі італьянцамі, разам з Эразмам Ротэрдамскім. Гэта найбліжэйшы да нас як бы сусветны рэнесансны класік. Блізкі вельмі нам, напрыклад, у адраджэнскай думцы, што, канешне, трэба шанаваць класіку і класічныя мовы, сусветныя,